Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў жывым эфіры, і наш сённяшні госць — гэта Сергей Будкін. Сергей, прывітанне. Прывітанне, Паша, прывітанне ўсім. Як зараз цябе адрэкамендаваць? Бо апошняе, што мы пра цябе ведаем, гэта тэлевядоўца, я так разумею, але нагода ў нас крыху іншая. Сергей у 2003 годзе адзін са стваральнікаў, ці ўвогуле стваральнік сайта Тузін Гітоў, які 15 гадоў фарміруе беларускую музычную прастору, можна сказаць так. Што для цябе важней? Сённяшні Вось так і прадставіць, да. Як і 15 год таму я кіраўнік парталу Тузін ФМ. Памятаеш ты тых, хто быў тады 15 гадоў таму побач з табой? Дзе яны зараз? Натуральна памятаю. Рабілі мы гэты праект разам з ветрам механічным. Ветер механічны на сваім месцы, ён дызайнер, можна бачыць яго працу, напрыклад, ось календар зараз выйшаў у кампаніі «Будзьмо беларусамі», не маўчы па-беларуску, ось гэта адна з апошніх яго працаў. Ну, так выйшла, што год 10 мы з ім папрацавалі, а потым ён проста выправіўся па сваіх справах. Два чалавека. І Алексей Менчонак, натуральна, яшчэ стаяў ля вытокаў. Гэта да нядаўняга часу генеральны прадюсер тэлеканалу «Белсат» у Беларусі. Зараз генеральны дырэктар кнігарні Логвінаў. А нішто сабе навіны у нас у эфіры. Я думаю, што ўсе ўжо здагадаліся, што размова у нас сёння будзе настальгічная. Мы размаўляем пра гэта 15 гадоў, пра тое, што было раней, і пра сайт Тузін Гітоў, які святкуе свой юбілей 12 снежня 2018 года. 15 гадоў яму спаўняецца. І як мы абмеркавалі, тут 12-12 Тузін. Гэта магія лічбаў. Ужо з 2004 года мы праводзім такое афіцыйнае святкаванне кожны год менавіта ў гэтую дату, бо супадае, і неважна, які дзень тыдня. Сёлета гэта будзе будні дзень, серада, і ўсё роўна нішто... Ну, і панядзелак быў 2 гады таму, нас не спыняла гэта ніколі. А якія яшчэ звязаныя рэаліі Тузіна з лічбай 12? Я так разумею, 12 песень у хіт-парадзе, так? Так, з гэтага і пашло Тузін, 12-ка. У чарце, цяпер гэта чарты не толькі аўдыо, яшчэ і відэа, і альбомны. І, як правіла, 12 песен у нашых нейкіх праектах музычных. Я думаю, не шмат хто ведае, але ў тым жа 2003 годзе іншая група студэнтаў журфака стварыла сайт «Смотритель», прысвечаны беларускім кліпам. І гэты сайт гады праз 2 здаўся і сканаў, і цяпер ад яго засталіся толькі скрыншоты ў вэб-архіве, які я час ад часу адкрываю. О, былі часы. І з таго часу, насамрэч, знікла даволі шмат рэсурсаў, прысвечаных беларускай музыцы. Апошні прыклад, відаць, прыклад, якога больш за ўсё шкада, гэта ultramusic.com. Ну, я не ведаю, як табе, але мне гэты сайт падабаўся. У чым сакрэт выжываемасці Тузіна? Ну, сапраўды, я сам сабе не веру, таму што 15 год для інтэрнэт-сайта гэта вельмі шмат, таму што калі прыгадаць інтэрнэт пачатку нулявых, гэта, ў прынцыпе, такая з'ява была не для ўсіх, як бы гэта было. Гэта был клуб на той час абраных нейкіх, і наш сайт, у прынцыпе, у дзесятку самых папулярных на той час уваходзіў сярод усіх сайтаў Беларусі. Тады там сайт ННБай, напрыклад, аднаўляўся раз на тыдзень часткова. То есть там былі ліды артыкулаў, а пачытаць можна было ў газеце толькі. І «Смотритель» был, памятаю, і «Music Тутбай», які таксама закрыўся. Культура Тутбай. «Music Тутбай», да, я памятаю, з ім канкуравалі, да. Шмат чаго было і шмат чаго сплыло, натуральна, таму што імпэт згасае раней ці пазней. І, на жаль, у нас няма канкурэнтаў. Хаця ось тыя часы, калі напоўніцу функцыянавала музычная рэдакцыя «Еўрарадыё», калі была «Ультрамюзік», калі было шэраг каких-то нейкіх яшчэ рэсурсаў такіх. Дарэчы, так, у «Еўрарадыё» таксама была музычная «Еўрарадыё», і цяпер нават сумна, што яе няма, калі як бы, нейкі вядомы гурт выдае песню, она фактычна ўжо асабліва нікому не патрэбна. Можа, гэта проста час змяніўся настолькі, што пісаць пра музыку
як танчыць пра архітэктуру, да, это яшчэ Фрэнк Запа казаў. Ну, І все гэта вот заўжды усвядомілі так гэта казалі. і вырашылі не чытаць пра музыку. Эксперты баі таксама згінулі на вот адзін Але таксама доўга трымаліся, заснавальнікаў, 10 так. гадоў, так? Я таксама быў. І пісаць пра музыку варта хаця б в той же ступені, як варта пісаць пра кіно, я не ведаю, пра мастацтва там. Потому што арыентыры ўсё адно як бы ёсць, і ёсць паняцце фіксацыі моманта, дакументацыі факта. І калі зайсці на тузін, то можна хаця б атрымаць уяўленне пра таго ці іншага артыста, які ў яго альбомы, кліпы, бо гэта ўсё раскідана і не сістэматызавана было бы, калі б, напрыклад, не было тузіна. Можна Таму там справа важная. можна адматаць стужку навінаў, напрыклад, на нейкі даўні час. Так, так. Я вось Доўга недавно... давядзецца матаць, але Недавно рыхтаваў якраз артыкул Тузін ФМ за 15 год у аўдыо, відео і фота, і нейкі моманты ну, з самого сябе як бы здзівіў, таму што некаторыя моманты забыліся, яны шыкоўныя. Як канцэрт у Палацы Рэспублікі ў час першых забаронаў у 2004 мы рабілі гадавіну Тузіна. Лявон і Ганна Вольскі былі вядоўцамі. В образе бабцяў Сцяпанаўны і Маргарыты Сцяпанаўны на сцэне былі Нерадзюбель, Крама, IQ, Палац, Памідораў. Я памятаю, што гэта было круто. Але няма ні відэа і практычна фота. Наколькі я памятаю, фактычна паўгода таму ўлетку за канцэрт на Бангалоры ці там у пачатку восені іх забаранілі. Так, праз пару месяцаў. І праз пару месяцаў пасля этого вы іх выцягнулі на малую сцэну Палацы Рэспублікі. А мы зайшлі ў кабінет дырэктара Палаца Рэспублікі, сказалі, мы хочам зрабіць канцэрт. Он кажа, вау. Мы кажем, а давайте вы заберете з яго ўсе грошы. Он кажа, вау. Ну, давайте. І пад патранажам як бы дырэкцыі Палацы Рэспублікі мы зрабілі гэты канцэрт сабе, конечно, не ў мінус, але ў ноль, але зрабілі тое, што хацелі. А як можна было не ў мінус, але ў ноль? І ну, другое пытанне тут, то бок вы былі альтруістамі? На той час і на гэты час нават так. І зараз. Калі б не было альтруізма, не было б нічога, конечно. Вось пра гэта я і хацеў пагаварыць. Ужо ты сказаў, што імпэт згасае. І я не веру, што цягам 15 гадоў, што гэтыя 15 гадоў, напрыклад, ты правёў з аднолькавым абсалютна імпэтам у справе гэтага сайта Тузін FM зараз ён называецца, раней было па-іншаму, там, Music from by net. Да, вот, ведаеш, дзеля чаго нам трэба адзін аднаго трымацца, хаця б таму, што мы памятаем гэтыя рэчы, якія былі, да? Да, назва в три гэтых, Ну, праз две кропкі. Да, праз две кропкі. Зараз уже, конечно, ніхто б не хадзіў. Але прызнайся, калі ты першы раз вось, падумаў пра тое, што ну все, ўжо час закрываць Тузін гітоў, уже все мы зрабілі, што маглі, і нешта ўжо не хочацца, карацей. Ці былі такія моманты? Такія моманты бываюць перыядычна, раз, я не ведаю, на 2 месяцы, напэўна. То бок іх было, можна прыкінуць, там, 26, 38, не ведаю. Конечно, перыядычна, як бы ты ўтыкаешься ў стенку, перыядычна ты стыкаешься з абыякавасцю, і перыядычна тебе падаецца, што гэта важна толькі для цябе і цікава толькі табе. Але, ну, конечно, гэта трэба просто перажыць гэту такую часовую дэпрэсію, як бы, расчаравання, і потым зноў набрацца сілай ісці, таму што ну, справа гарыць, шмат лакунаў просто незапоўненых, шмат такіх справаў не зробленых, і толькі, ну, хто калі не мы іх зробім. То бок табе дапамагае вось гэта манументальнасць справы. Да? Ну, хутчэй так, хутчэй справа кіруе мною, чым я справы ўжо, як бы... Ты разумееш, што ты не можаш даць заднюю, як кажуць, да, і все вот это взяць прыкрыць. Вось, ну, толькі гэта, да, ці, я не ведаю, калегі, ці чуты удзячнасць, напрыклад, ад музыкаў за тое, што ты робіш. Чаго больш? Удзячнасці ці прэтэнзіяў, пагарды? Ну, як правіла, конечно, як бы прэтэнзіяў. Вот мы недавно до 15-годдзя якраз склалі 60 галоўных там песен сучаснасці на беларускай мове разам з летапіс бая праектам. Натуральна, як бы усе кінуліся шукаць сябе, і той, хто не знаходзіў, як бы. Як же так? Конечно, як бы. Ну, падзякаў было мала, больш сапраўды прэтэнзію, і гэта тычыцца там і ранейшага там пытанняў топ-100 найвялікшых беларускіх песен. Гэта, відаць, было недзе да 10-годдзя. Чамусьці так, чамусьці музыкі думаюць, што мы як бы іх абслугоўваем іх інтарэсы і цешым іх эга. Ну, гэта, магчыма, так часткова, але, ну, ёсць важнейшыя справы. Натуральна, што лепшых песен больш, натуральна, што вартых увагі больш, але, ну, нейкія рэчы трэба рабіць і паказваць, і фіксаваць, і, конечно, хтосьці пакрыўдзіцца. Але, ну, і радавацца варта, конечно. То бок, выйшаў ужо зараз топ-60 найвялікшых беларускіх песень, ці так?
Так, мы сабралі вот 40 песен за час Тузіна і 20 песен, які папярэднічалі часу Тузіна, без якіх немагчыма уявіць беларускую музыку. Гэта пераможцы вашых хіт-парадаў. Пераможцы, лідары, плюс як бы знакавыя песні, типа там 3 чарапахі, які абмінуць немагчыма, конечно. Дастаткова было один раз перамагчы і каб патрапіць у... Перамагчы ў сезоне па выніках сезона. Ага, у сезоне. То есть стаць найлепшай песняй году, скажем, па версіі Тузіна. Ну, таму што, натуральна, там, дзе ёсць інтэрнэт-галасаванне, там ёсць прастора для маніпуляцыі, і я так падумаў, што выйграць нейкі тыдзень магла і абсалютна левая песня ў пэўныя часы, асабліва тады, калі мы па дыялапу сядзелі і... Ну, па-перша, мы ж кожны голас пададзены бачым, і бачым, там, калі он дададзены як бы з аднаго IP там і кожную секунду. Ідэнтыфікацыя галасавальнікаў так, па СМС. Песні перамагалі не абы-які, я думаю, што, ну, як бы, калі паглядзець на вынікі, можна з імі пагадзіцца, таму што там Нарэменска, Мінск, калі выйшла, перамагла у нас там Глюкі, Антіема, і Мая краіна 2.0, там Ляпіс Грай. То бок, ну, песні, які сапраўды варты увагі, ты і перамагаюць. Накруціць, в прынцыпе, як бы можна, але вынік-то все адно такі. Тут я шчыра ўвогуле не разумею, на што крыўдаваць, калі гэта суб'ектыўны топ пераможцаў аднаго канкрэтнага сайту, то ну не ўвайшоў ты ў яго там, недзе не дадзёргаў сваіх сяброў, каб яны там пайшлі і прагаласавалі, недзе там аддаў, можа, песню каму-небудзь іншаму, я не ведаю, да, для прэм'еры ці для хіт-параду, ты сам вінават проста. Ну, пэўны зрэз ёсць, і мы яго паказалі. А вакол гэтага топ-100, мне, дарэчы, я памятаю, прыходзіла такая вялікая анкета, можна было свае песні дадаваць, да, і сапраўды вельмі, ну, такі паказальны зрэз атрымаўся. У прынцыпе, праслухаеш 100 песень і, ну так, больш-менш, да, ствараеш уяўленне пра беларускую, ну, хутчэй ўсё ж такі рок, канешне, музыку, але, ну, там былі і іншыя творы, ну, да, Александрына Песняру перамагла, тым не менш, 3 чарапахі на другім месцы, Ярослав Юдакімаў з майскім вальсам на 100-м месцы, ну, то бок, як бы, ну, ёсць нейкі пэўны зрэз. Рэпрэзентабельнасць нават у іншых жанрах. І мы бралі якраз людзей розных узростаў, ты, якія ведаюць і любяць і памятаюць там музыку 50-х, 60-х, 70-х, каб яе хапіць таксама. Гэта другі рэйтынг, і ён больш такі паказальны, конечно. Сябры, у прынцыпе, у тым ліку і дзеля такіх топаў існуе сайт Тузін.FM, на мою думку, таму што гэта сапраўды тое, што застаецца, і гэта тое, што рэальна дае людзям нашмат больш інфармацыі пра тое, чым ёсць беларуская музыка, ну, больш, чым рубрика «Культура» на якой-небудзь медыі, да, дзе можна бясконца чытаць навіны. Пра гэтыя 15 гадоў Тузіна, пра будучыню, пра беларускую журналістыку, пра тое, як змянілася за 15 гадоў беларуская музыка, мы пагаворым праз кароткі перапынак на выпуск навінаў. Сергей Будкін у нашай студыі. Заставайцеся на Еўрарадыё. Кризис шиє, хто і плацав, той і п'є. Нічого не зробиш, з усіми буває. Усьо ровно скараєш, ніхто не узгадає.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння, 10 снежня, спаўняецца 70 год Генеральнай асамблеі правоў чалавека. Усеагульнай дэкларацыі правоў чалавека. Яна была прынятая акурат на Генеральнай асамблеі 10 снежня 1948 году. Ва ўсеагульнай дэкларацыі ўпершыню ў гісторыі чалавецтва абвешчаныя вартасці, якія сёння мы называем універсальнымі. Правы чалавека неаддзельна ўласцівыя ўсім людзям, і ўся міжнародная супольнасць павінна забяспечваць іх выкананне. У Беларусі праблема захавання правоў асоб, правоў чалавека па-ранейшаму актуальная. Такую думку выказалі беларускія праваабаронцы сёння ў эфіры Еўрарадыё з нагоды міжнароднага дня правоў чалавека. У прыватнасці кіраўнік беларускага хельсінскага камітэта Олег Гулак зазначыў, чаму Беларусь дагэтуль не з'яўляецца складовай часткай Еўропы. Чалавек, яго жыццё павінна быць святым для дзяржавы і для грамадства. Вось гэта штука філасофска першасная. Менавіта таму на гэта ўвесь час звяртаюць увагу еўрапейскія партнёры. І менавіта гэта водападзельная такая праблема, которая не дазваляе аднавіць статус спецзапрошаных у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Менавіта з гэтага каштоўнаснага падыходу. Цалкам інтэрв'ю з Олегам Гулаком і славутым праваабаронцам-юрыстам Валентинам Стефановичам вы можете пачытаць і паслухаць на нашым сайце euradio.fm. Улады Беларусі плануюць далучыцца да сусветнай гандлёвай арганізацыі ў 2020 годзе. Сёлета Беларусь упершыню ездзіла на парламенцкую канферэнцыю Усесветнай гандлёвай арганізацыі. Туды збіраюцца дэпутаты з краін, якія ўжо ўваходзяць у сусветную гандлёвую арганізацыю. Валер Варанецкі, прадстаўнік Беларусі, кажа, што Беларусь паспее ўступіць да 2020 года. Такая задача стаіць перад урадам. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё і працягваем размову пра значную падзею ў беларускай журналістыцы і ў беларускай культуры. Гэта 15годдзе сайта tuzin.fm. 15 гадоў хіт-параду, у якім пабывалі, здаецца, усе беларускамоўныя выканаўцы на дадзены момант. Акрамя тых, хто яшчэ толькі робіць першыя крокі ў мінскіх гаражах. Той, хто хаця бы раз спеў па-беларуску, напэўна. Ці былі у вас калі-небудзь, я не ведаю, канфлікты, адмовы? Вось я падумаў, усе, да, ахапіць усіх амаль нерэальна. Прынамсі, хаця б таму, што адным не падабаюцца іншыя, да, і вот уключаецца такая матывацыя, ну, якую прадугледзець немагчыма. Вось з якімі цяжкасцямі з боку музыкаў вы сутыкаліся? Я спачатку папраўлю цябе, бо мы перайшлі з даменнай зоны FM у даменную зону BY, і цяпер называецца Tuzin FM, адным словом .by. Адрес сайта. Наконт канфліктаў яны былі з самага першага туру там у 2003 годзе, калі як бы некаторыя ўдзельнікі звыш як бы эмацыйна паставіліся да гэтай умоўнай барацьбы, да набірання галасоў як бы абгона кагосьці. І я заўжды кажу, што не трэба сур'ёзна ставіцца, это ўсяго толькі інструмент знаёмства з новай беларускай музыкай. Фактычна, абсалютна неважна, хто пераможа, потому што мы просто фіксуем гэтыя песні і даем магчымасць пакруціцца на галоўнай старонцы ім болей. Таму як бы тут трэба неяк больш філасофскі ставіцца, таму што некаторы надта перажывалі там і дагэтуль перажываюць, калі адбываецца параза там віртуальная, там такая. То бок вы ад пачатку сфармуліравалі гэтую мэту, тое, што Tuzin FM это больш, чым стужка навінаў, больш, чым гасцёўня і больш, чым хіт-парад. Так, і па выніку гэта вырасла ў тое, што Tuzin FM больш, чым музыка, таму што мы пайшлі на тэрыторыі кіно, літаратуры, мастацтва, тэатру. Не, але ва ўсім была музыка, я так разумею, ўсё ж такі так ці інакш. Музыка ці музыкі, ці артысты. І натхняе. Вот краналі мы ўжо крыху, магчыма, свет змяніўся, да, пра музыку амаль ніхто не піша зараз, і вы ледзь не адны ў чыстым полі. Чаму так? Як, на твою думку, змянілася за гэтыя гады беларуская музыка і беларуская музычная журналістыка? Беларуская музычная журналістыка змянілася ў тым плане, што яна проста знікла. Цяпер беларускіх музычных журналістаў фактычна няма. То бок няма тых, хто пісаў бы чыста пра музыку. І няма месцаў, дзе пра гэта пачытаць, тому што Tuzin усяго толькі фіксуе як бы тое, што выйшла, але аналітыкі ўжо як бы таксама няма.
потому что кожны сам сабе ўжо аналітык стаў, кожны сам можа як бы паслухаць і напісаць у сябе там на старонцы ў сетцы, што он пра гэта думае, і зніклі вось гэта, збіліся гэтыя як бы арыентыры. Я не ведаю, добра ці гэта ці кепска, тому што калі б я хацеў там разабрацца, што паглядзець там з кіно, я б напэўна ж пашукаў бы там артыкул Максіма Жбанкова. То бок людзі адмаўляюцца зараз прызнаваць у музычных журналістах аўтарытэтаў. Ну, у цэлым, мне здаецца, гэта тычыцца ўсёй журналістыкі. Так, потому что журналіст як такі страціў так, вось гэта як бы какую-то аўтарытэтнасць, пэўна. Ну, то можна, кожны стаў сам сабе блогерам, так, в прынцыпе, можна пачытаць. І мне здаецца, яшчэ это таму, што самыя папулярныя блогеры, гэта ўсё ж абсалютна не аналітыка, гэта абсалютна неякасна, это нейкі выпендрёж такі, да, на які цікава паглядзець, але... Гэта пайшло ўніз, таму што зараз тая ж журналістыка можа звадзіцца да таго, што там вот топ-10 там самых класных гуртоў, якія я ведаю там. І гэта просто нарэзка нейкая з нейкімі як бы просто банальнымі фразамі. Ну, таксама быццам бы аналітыка, да, і не прыклупаешся. І так. За скобкамі, як для мяне і, напэўна, для цябе, бо мы вучыліся журналістыцы прафесійна, гэта, конечно, гэта сумна назіраць. Крыху непрыемна, да. Так. Дэвальвацыя прафесіі такая адбываецца. Але мы, ведаеш, зараз з табой як такія старыя аксакалы. Зараз усё не то, моладзь, не такая. А са слухачом што адбылося? Ці на ранейшым узроўні хаця б цікавасць да беларускай музыкі? Ці яна наадварот расце? Якая зараз дынаміка? Яна роўная, але што тычыцца канцэртаў, бо мы як бы яшчэ працавалі як нейкае букінг-агенцтва некалькі год. Мы адмовіліся ад правядзення канцэртаў, тому што людзі не гатовы плаціць за канцэрты, не гатовы плаціць грошы, і просто гэтыя канцэрты, як правіла, в мінус. І тут сітуацыя не в падачы, не ў рэкляме, не ў чым, а просто ў тым, што я кажу пра беларускую сітуацыю, пра беларускую культурную сітуацыю. На жаль, як бы вот нешта адбылося на мяжы там 2005-2010 год, калі беларускую всю культурную сітуацыю адкінула назад, і фактычна як бы мы пачалі заново вучыцца размаўляць, я маю на увазе там курсы Глеба Лабадзенкі, заново сталі вучыцца спяваць, я маю на увазе спеўныя сходы, заново пачалі як бы думаць пра нейкія вонкавыя рэчы, я маю на увазе там раздачу там стужак там і сцяжкоў арт-сядзібай. То есть тое, што мы нібыта павінны былі прайсці і прайшлі сярэдзіне 90-х, і зноў як бы мы вымушаны паўтараць вось гэтыя рэчы. А нам цікава як бы ісці далей, і мне не хочацца як бы расказваць адно і тое ж, мне хочацца працаваць ужо з нейкімі іншымі рэчамі і рабіць, напрыклад, там праект з джазавых версіяў галоўных хітоў там гэтага стагоддзя беларускіх. І мне не важна, што іх ужо не ведаюць, як бы ці не чулі. Ці можна сказаць, што заняпад крануў толькі пэўныя жанры беларускай музыкі, беларускай эстрады, напрыклад, тую ж рок-музыку, а ў пэўных іншых жанрах, такіх як, напрыклад, згаданы табой джаз, напрыклад, электронная музыка, мы засталіся на хвалі. І тады зрабіць такую выснову, што гэта рэальна была проста палітычная сітуацыя, якая спыніла гэты прагрэс. Ну, гэта дэпрэс 2010, які прыйшоў пасля выбараў, мне здаецца, ўсё ж такі он дагэтуль працягваецца, настолькі гэта было балюча як бы для ўсіх, што он дагэтуль уплывае. Конечно, ёсць выняткі, конечно, ёсць выключэнні. Як бы, калі казаць пра беларускую музычную сітуацыю, то вось яскравы прыклад гурта «Нізкіс», які як бы сабраў 2 аншлага, напрыклад, в 2 клубах, прадаўшы за месяц да пачатку. То есть там як бы прыклад яшчэ, по-моему, больш яскравы, чым мы беларускіх, потому што гэта не пра нас, як бы сітуацыя. Ну да, там... беларускіх адразу на той рынок. І... Так, калі вот казаць пра наш унутраны, як бы невялікі рынок, але такі горды, то там таксама ёсць з'явы, і штогод яны з'яўляюцца, фактычна, што мы фіксуем таксама прэміі Герой году. Таму ну, тут як бы ёсць падставы і для аптымізму, але в цэлым, конечно, усеагульны такі дэпрэс у тым ліку культурніцкай сферы, ён адчуваецца. А героямі года сталі «Нізкіс», я так разумею. Так, мы назвалі «Нізкіс», будзе інаўгурацыя, як бы іх 12-12. Якраз 12-12 распавядзі, калі ласка, крыху пра гэты канцэрт, калі ўжо ёсць нагода. Так, ну гэта наша такая ўнутраная прэмія, суб'ектыўная, Герой году, але, по-моему, адна з нешматлікіх, якая захавалася дагэтуль. Мы называем толькі адкрыццё і Герой году, плюс узнагароджваем пераможцаў гіт-параду па выніках сезона песня, альбом, кліп. Таму мы назвалі «Нюрнберг» гурт беларускі, не блыты з Дрэзденам.
адкрыццём году і назвалі гуртом году гурт Нізкіс. Нюрнберг недавно удзельнічаў у шоу-кейс фестывалю Так, «Іскра» ў Мінску, так? І я не сачыў, яны там нормально, ці ты таксама не сачыў? Ну, я там быў, канкрэтна іх выступ не бачу, але мне здаецца, што они якраз ідуць вот в сітуацыі паралельнай сусветнай, і яны выдаюцца ў Берліне, як бы там, іх слухаюць в Лацінскай Амерыцы нават, і гэта вельмі круто. Як ты думаеш, ці ёсць у беларускай музыцы, у рок-музыцы шанс зачапіць сённяшнюю моладзь? Што гэта мусіць быць за песня? Гэта ўсё ж такі генералы айчыннага року, якія зараз яшчэ наплыву, такія як Лявон Вольскі, такія як Крама, я не ведаю. Ці беларускім музыкам, каб быць героямі, тут трэба пачаць запісваць хіп-хоп, рэп, электроніку, нешта вось такое сучаснае? Ну, заўжды будзе попыт на рок-музыку. Натуральна, вот нам бракуе... Ты верыш у гэта? Ну, ён будзе заўжды так ці інакш, і будзе вяртанне да яго, як бы. З чым гэта звязана? З тым, што рок-музыка нясе ў сабе пратэст характэрны для пэўнага ўзросту? Ну, тут нават не пра пратэст, а тут пра тое, што гэта музыка глыбейшая, чым некаторыя іншыя жанры. І некаторым хочацца быць глыбейшымі. Тут ёсць як бы самааналіз, самакапанне, тут ёсць просто вот развагі пра тое, як вот Лявон разважае фактычна ва ўсёй сваёй творчасці пра гэту ўнутраную міграцыю, як бы. І тут ты чужы, і там ты чужы. То есть это важныя рэчы для людзей думаючых. Не просто каб патанцаваць, а каб падумаць. І пакуль як бы людзі такія будуць, якія схільныя да самакапання, развагаў і абазначэння сябе як бы у гэтым полі, як бы, то ну, натуральна попыт будзе, потому што з дапамогай іншых жанраў гэта зрабіць складаней. А вот з рэпам, конечно, балючая тэма, бо хацелася б, конечно, больш яго. Я памятаю, гадоў 15 таму мы марылі, якраз гадоў 15 таму пра з'яўленне беларускамоўнай папсы. Каб, у прынцыпе, каб мець магчымасць канкураваць з расійскім рынкам яго зброяй, да? І яна, ну, больш-менш, як я лічу, з'явілася такая ў нейкім прамежкавым выглядзе, ўжо не як папса, але ўсё ж такі як лёгкая творчасць. Ну, в прынцыпе, ўсе жанры закрыты, да. Калі раней беларуская музыка на беларускай мове гэта такі выключны фармат басовішча быў. Теперь есть электроника, рэп, там, джаз, ну, все там, лаунж, я не ведаю. Все некие кірункі закрыты, просто, як бы, хацелася больш, конечно. А вось гэтае змаганне з расійскай культурнай прасторай, мы ўсё ж прайграем, выйграем, ці топчемся на месцы? Я не ведаю, я бы не казаў тут пра змаганне, я бы казаў пра тое, што у нас ёсць, як бы, сваё вымярэнне, вось гэта інфармацыйнае, і ўжо добра, што яно ёсць, што яго не заглынула вось гэта расійская інфармацыйная прастора. Усё ж такі... Ну, все ж таки ёсць людзі, якія слухаюць Еврараду, ёсць людзі, якія заходзяць на Тузін, слухаюць песні. І... Ну, давай же скажем про Белсат. І ты, якія глядзяць, так, Белсат, і вот наша праграма тузіновская, якую мы паказваем на Белсаце і робім для Белсата, Белсат Music Live, дзе кожны тыдзень мы паказваем фактычна як бы адкрыццё амаль для ўсіх гледачоў, і все з захапленнем прымаюць тыя гурты, пра якія яны нічога не ведаюць. У нас ёсць што паказаць, ёсць чым ганарыцца, і гэта ўжо слаўна, як бы. Ну, але гэта некі такі, ведаеш, сумнеўны падыход, то бок праца для меншасці, якая ўжо зараз усё разумее і ўжо зараз ангажаваная ў беларускую, беларускамоўную нацыянальную культуру, належыць да яе. А як з тымі, хто ўсё ж такі глядзіць расійскія каналы, расійскія серыялы, хто збіраецца на залатой грамафон паслухаць Баскава і ў захапленні сыходзіць, хто належыць цалкам да інфармацыйнай прасторы па ты бок мяжы, якая не існуе. Ну, заўжды былі такія людзі, заўжды былі тыя, хто там слухала бы што, і той, хто шукаў нейкія навінкі. Заўжды былі тыя, хто імкнуўся там пашыраць свой кругагляд, і ты, каму дастаткова было як бы таго, што ім кінуў нехта, як бы. Ну, эта сітуацыя заўсёдная, як бы змагацца з ёй бессэнсоўна. Важна як бы просто рабіць сваю справу, і раней ці пазней яна дакаціцца там да большай колькасці людзей, я ў гэта, конечно, веру. Як сфарміраваць гэты тренд? Музыка для разумных, беларуская музыка для глыбейшых. Ці ёсць тут шансы у нас? І з іншага боку, ці хочуць зараз людзі быць разумнымі і глыбейшымі? Ці ўсё ж такі яны не звяртаюць увагу зараз на тое, што спажываюць, і вось тут
ёсць перашкода, што проста чалавек не хоча быць глыбейшым. Ну, наш разлік заўсёдны ва ўсіх нашых праектах, там офлайн, онлайн, там телепраектах, радыёпраектах на людзей, якія шукаюць, на людзей, якія не спыняюцца вот в нейкай самаадукацыі, там якіх не задавальняе тое, што яны маюць, ім хочацца яшчэ. Вось для гэтых людзей у прынцыпе прызначаны нашы праекты, потому что я не хочу працаваць для тых, хто як бы в треніках там в майцы сядзіць і шчолкае там расійскія каналы. Гэта як бы не наша публіка. Наша публіка ты, хто хочуць больш. Неабыякавыя людзі для Так. неабыякавых людзей. Так, і няхай іх будзе як бы там 100 чалавек там ці 300. Гэта гонар Але як бы лепш бы працаваць іх было 100 менавіта для тысяч. іх. Так. Сергей, ці ёсць яшчэ што-небудзь, што варта было б цягам гэтага эфіру згадаць? Не ведаю, можа, Ёсць падарунак такі як бы умоўны віртуальны для тых, хто слухае вось гэтую размову, для слухачоў Еўрарадыо. Промакод са зніжкай 50% на ўваход на наш канцэрт Героя году 12 снежня, прастора Low-Fi Customs. На бескасіра можна знайсці вось гэтую падзею і ўвесці промакод Тузін 2018 і атрымаць зніжку 50% на квіток. Круто. І вельмі добра, што мы сказалі гэта в самом канцы размовы. Промакод зашыт канцы. Да, то бок, каб атрымаць промакод, давядзецца ўсё ж такі паслухаць, пра што мы зараз размаўлялі. Што ж, я думаю, што эта размова могла б быць бясконцай. Натуральна. Да, мы нават не пачыналі, мне здаецца. Все так. Вось, спадзяюся, што калі-небудзь будзе час у нас яе працягнуць, і спадзяюся, што калі-небудзь мы прыйдзем да яе заканчэння. Але зараз... Канца не будзе, заўжды будзе там шмат кроп'я. Падсумаваць. Зараз на гэтым усё. Сергей Будкін, стваральнік сайта Тузін Гітоў і вядоўца праграмы Белсат Music Live на зразумела якім тэлеканале быў у нашай студыі. Дзякуй, Сергей, за гэтую размову. Да пабачэння. Скажы да пабачэння. Да пабачэння ўсім. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.